Пал Павлович, добрый вечер. Вітаю гаспадарства. Мы з вами разышліся на пытанне ўсё ж таку, што такое пераходны кабінет, хто гэтыя людзі, якія туды ўваходзяць і што яны зрабілі. Да, такое размытае пытанне, але калі ласка, калі можаце, адкажыце. Я думаю, што калі мы кажам пра змены ў Беларусі, нам вельмі важна дэманстраваць, што ў нас ёсць альтэрнатыва. Альтэрнатывай могуць быць інстытуты. І такімі інстытутамі з'яўляецца прэзідэнт-элект, якая была абраная, якая не атрымала пасаду прэзідэнта з улікам таго, што да гэтага часу пануе рэжым Лукашэнкі ў Беларусі. І гэта альтэрнатыва. Ёсць альтэрнатыва ў выглядзе аб'яднанага пераходнага кабінету, які быў створаны яе рашэннем, але на сённяшні дзень ён умацоўваецца ў тым ліку адпаведнымі рашэннямі Коордынацыйнай рады. Бо мы менавіта пачынаем тую працэдуру, калі, па-першае, у мінулым годзе аб'яднаны пераходны кабінет справаздачыўся перад Коордынацыйнай радай, а сёння прызначэнне чальцоў Коордынацыйнай рады, чальцоў кабінета узгадняецца Коордынацыйнай радай. Трэці інстытут – гэта сама Коордынацыйная рада, чальцом якой вы і з'яўляецеся. Таму мне было дзіўна пачуць ад вас гэтае пытанне. Калі вы, як чалец Коордынацыйнай рады, не ведаеце, што такое кабінет, ну тады як мы можам растлумачыць людзям? Коордынацыйная рада прайшла праз выбары. Так, мы самакрытычна падыходзім да таго, што не шмат беларусаў загаласавала, але ўсё ж такі гэта прэцэдэнтнае рашэнне альбо беспрэцэдэнтнае рашэнне, калі абіраецца за мяжой пры удзеле ў галасаванні беларусаў як з унутры Беларусі, так і па-за межамі Беларусі прадстаўнічы органы. Вось у нас ёсць тры інстытуты. Зразумела, што ёсць вялікі грамадзянскі сектар. Гэта разнастайныя ініцыятывы. Ну вось, напрыклад, я маю кашульку Народнае антыкрызіснае ўпраўленне. Гэта адна з грамадскіх ініцыятываў, якая экспертная ініцыятыва ў галіне адказнасці, права, санкцыйнай палітыкі, дыпламатыі, інфармацыйных захадаў. Ёсць такія ініцыятывы, як кіберпартызаны, ёсць байпол, белпол, рабочы рух. І мы можам працягваць гэты спісак даволі доўга. Ёсць незалежныя сродкі масавай інфармацыі, якія, на жаль, вымушаны, але знаходзяцца па-за межамі Беларусі. Ёсць культурніцкія ініцыятывы, ёсць інстытуты культурніцкія, якія ствараюцца. Вот адзін з нашых праектаў Народнага антыкрызіснага ўпраўлення – гэта музей вольнай Беларусі, які функцыянуе ў Варшаве і даволі папулярны. Ладзіць вось выставу Алеся Пушкіна, зараз выставу, прысвечаную змаганню беларускіх жанчын. І ёсць, зразумела, апазіцыя, якая не згодна з усім тым, што я сказаў. Што гэта не тыя інстытуты, гэта не тое, што нам трэба, і гэта адмаўляюць. Але я думаю, што мы пагадзімся з вамі, што ёсць большасць сярод дэмакратычна арыентаваных беларусаў, якія ўсё ж такі падтрымліваюць дзейнасць як Ціханаўскай, так кабінета, так і ў Коордынацыйнай рады, інстытутаў. І Лукашенко на гэта рэагуе. Ну, паглядзіце, мінулы тыдзень. Ён публічна ўзгадвае нас, публічна атакуе нас за тое, што мы ажыццяўляем прэсінг на яго. І гэта робіць кабінет. Гэта робіць, напрыклад, прадстаўнік па пытаннях транзіта, намеснік кіраўніцы кабінета кабінета, ну і Павел Латушка, яго каманда. Мы займаемся санкцыйнай палітыкай. Вось вам канкрэтны прыклад. 9 жніўня мы абаснавалі, прадставілі абгрунтаванне, і самалёт Лукашэнкі Боинг номер 1 знаходіцца пад санкцыямі Злучаных Штатаў Амерыкі. А гэта ў дадатку да ўсіх яго самалётаў і верталётаў. І ўсё гэта пісала наша каманда. Гэта мая адказнасць у аб'яднаным пераходным кабінеце. Гэта трэба рабіць? Трэба рабіць. Вось вам канкрэтны вынік. Калі мы кажам па пытаннях адказнасці Лукашэнкі, да, на сённяшні дзень не выдан ордэр на арэшт Лукашэнку, але мы робім усё, каб гэта адбылося. Не ў нашых руках інструменты, але ў нашых руках сабраць доказы, прааналізаваць доказы, выпрацаваць прававыя падыходы, якая юрысдыкцыя можа працаваць, як павінен тут быць выкарыстаны механізм міжнароднага крымінальнага суду, прадставіць гэта партнёрам і зрабіць. І я скажу, што я вельмі спадзяюся, што гэта не за гарамі, калі ўсё ж такі справа будзе на міжнародным узроўні разглядацца па адказнасці Лукашэнкі. Але за гэты час нам што ўдалося дабіцца? Па-першае, 6 ардыроў на арэшт, у тым ліку кіраўнікам Акрэсціна і Жодзіна. І гэта рыхтавала ў тым ліку наша каманда ў ўзаемадзеянні з польскімі адвакатамі, з якімі супрацоўнічаем прабоны. Сярод гэтых 6 ардыроў гэта 4 сілавікі Лукашэнкі, гэта так званыя міліцыянеры. Вось апошні
рашэнні таксама звязаныя з па справе Ryanair, калі выдадзены ордеры на арышт кіраўніку беларайнавігацыі, намесці кіраўніку, афіцэрам КДБ і гэтак далей. Мы вядзем барацьбу за тое, каб працаваць пачала універсальная юрысдыкцыя. Мы выйгралі вось у ліпені справу ў акружным судзе ў Варшаве, каб вярнуць на разгляд, менавіта разгляд справу ў прокуратуру, якая адмовілася пачынаць крымінальную справу па фактах гвалту у адносінах да беларусаў у 2020 годзе. То есть мы гэтым перманентна пастаянна займаемся. І тыя санкцыі, якія ўведзены, шмат у чым абгрунтоўваюцца намі. Вось нават учора у меня з амерыканцамі на гэты конт былі кансультацыі. Сёння з раніцы у мяне былі кансультацыі з еўрапейскай камісіяй па санкцыйнай палітыцы. І гэта кожнага дня праца. Калі мне цяжка казаць за іншых прадстаўнікоў, я думаю, што яны могуць справаздачыцца самастойна, але кожны з іх можа расказаць, чым ён дапамог. Ну вось, зайшла Гарбунова, але як бы там ні было, марафон быў арганізаваны, збіралі сродкі на дзеля таго, каб дапамагчы палітзняволеным. І ў гэта ўключыўся весь кабінет, у гэта ўключыліся рознастайныя грамадскія ініцыятывы. Ёсць Коўшык, якая займаецца пытаннямі культурніцкімі. Значыцца, ёсць культурніцкія ініцыятывы, якіх шмат ладзіцца. Я таксама неабыякавы да сферы культуры чалавек. Я сказаў, вось прыклад, што мы стварылі музей вольнай Беларусі ў Варшаве, і ён функцыянуе. Так што гэта канкрэтныя прыклады працы. Ну, калі мы кажам, што нашай стратэгіяй з'яўляецца ізаляваць рэжым, мы існуем у палітычнай, інфармацыйнай, знешнепалітычнай прасторы. І з намі ведуць камунікацыю амерыканцы, еўрапейцы, заходнікі. Яны фактычна стварылі магчымасць стратэгічнага дыялогу дэмакратычных інстытутаў. Кабінет, Координацыйная рада, Ціхановская за злучанымі Штатамі Амерыкі. У нас ёсць стратэгічны дыялог з США. У нас ёсць кансультатыўная група з Еўрапейскім Саюзам. А гэта пытанні звязаны з легалізацыяй беларусаў на тэрыторыях краін, дзе яны пражываюць. Гэта пытанне дакументу. Гэта ж само сабой не вырашаецца, разумееце? Гэта трэба правесці дзесяткі сустрэч у Міністэрства ўнутраных спраў. Вось сёння інфармацыя. Беларусы не могуць паступіць у польскія ВНУ, бо не могуць падацца на візы. Мы сустракаліся ў гэтай панядзелак у Міністэрстве замежных спраў Польшы разам з Коўшык. Там была прысутная дырэктар консульскага дэпартамента і дырэктар міжнароднага дэпартамента Міністэрства адукацыі. Сёння апублікавана рашэнне, што будзе магчымасць беларускім абітурыентам падацца на візу па-за чаргой ва ўсіх польскіх візавых цэнтрах на тэрыторыі Беларусі. Гэта вынік. І вось ад дробнай справы, ад невялікай, да глобальнай справы, да ордера на арышт, да арышту самалёту Лукашэнкі, да дапамогі канкрэтнай асобе. Вось чым мы займаемся кожнага дня. І гэта валанцёрства. Бо калі мы кажам пра праектную дзейнасць, вось, напрыклад, адказнасць, да? Гэта праектная дзейнасць. А тое, што робіць, напрыклад, прадстаўнік па транзіце, як уже член кабінета, гэта не аплочваецца. Гэта дадатковая палітычная адказнасць. Павел Павлович, вельмі доўгі адказ, у нас абмежаванне па часе. Пабачце, да. Ось, я бы з вялікім задавальненнем лепей бы з вами сустрэўся так дзе-небудзь, а не праз Zoom. Ось, калі, ну, просто майце на ўвазе, калі будзе магчымасць. Калі ласка, запрашаю. Да, каб не было абмежавання па часе. Вось, я пачуў, щось робіцца, да, можа не так, як хацелася б, але ўсё ж таку праца ідзе. Я асноўнае хочу падкрэсліць дзеля сябе, вы ўсё ж таку выступаеце у інтарэсах беларускага народа. Безумоўна. Все, плюс тут я зразумеў. Але мы не бярем на себе, ведаеце, сказаць так, слухайте, я маю права гаварыць ад імя беларускага народу. Не маю права я гаварыць ад імя беларускага народу. Я маю права адстойваць у тым ліку тыя інтарэсы, на які мы як кабінет лічым прыярытэтнымі для беларускага народу. І вось мы ёсць нейкая палітычная сіла, палітычны інстытут, аб'яднаныя розныя людзі. Дарэчы, ёсць Вадзім Кабанчук зараз, як былы намеснік кіраўніка камандзіра палка Каліноўскага, рух, альбо грамадская ініцыятыва, якая зараз паўстала. То есть мы аб'ядналіся з чым? Што мы хочам? Ліквідаваць гэты рэжым, каб змяніць палітычную сістэму, бо для нас гэта стратэгічная мэта. А дзеля гэтага мы выкарыстоўваем інструменты прававыя, санкцыйныя, інфармацыйныя, у тым ліку падтрымка культурнай ідэнтычнасці і дапамога ў вырашэнні розных праблем. Улады рэальнай у нас, конечно же, няма.
Але ўсё ж таки у нас ёсць магчымасць лабаваць інтарэсы беларусаў. І наколькі магчымы, мы іх лабуем, правильно? Вось і з намі сустракаюцца як з партнёрамі. Так вось, одно з важных пытанняў, якое і мяне хвалюе, і маё асяроддзе праз мяне таксама падпісанты, сябры задаюць пытанне. Я за сябе скажу, што я лічу, што Беларусь акупавана. Але я не бачу, каб гэты факт прасоўвалі дэмсілы. Пытанне да вас. Як вы лічыце, Беларусь акупавана, і чаму пераходны кабінет не прасоўвае гэтую тэзу? Гэта тэма абмяркоўвалася, і мы яе абмяркоўвалі на высокім палітычным узроўні ў 2022 годзе. Бо вы, калі ставіце гэтае пытанне, вы павінны акрэсліць, каго вы ў гэтым кантэксце лічыце акупантам. Калі вы лічыце акупантам арганізаваную злачынную групоўку, на чале якой знаходзіцца Лукашенко, які з'яўляецца акупантам, альбо лепш казаць, узурпатарам улады, які нелегітымным спосабам утрымаў гэту ўладу, утрымлівае, выкарыстоўваючы сілавы апарат, гэта адна ацэнка. Калі мы кажам пра акупацыю трэцяй краіны, расійскай арміі, то гэта зусім іншая ацэнка. І я ў гэтым кантэксце гляджу як юрыст. З пункту гледжання грамадска-палітычнага, эмацыйнага, конечно, я на вашым баку. Мы можам казаць пра акупацыю Беларусі. З пункту гледжання міжнароднага права у нас на сённяшні дзень няма падставаў гэта сцвярджаць. Няма правовых аргументаў, калі мы паглядзім на адпаведныя міжнародныя рашэнні, ну, просто яны не на нашым баку. Гэта рэальнасць. Таму мы дэклараваць-то з вами можам. А што мы з гэтым далей зробім? Да? Калі мы пыталіся украінскіх партнёраў, вы лічыце Беларусь акупаванай ці не лічыце? Верховная Рада Украіны так і не прыняла рашэнне. І таксама яна зыходзіла з таго, ці ёсць дастаткова міжнародных аргументаў, альбо яны прымаюць палітычнае рашэнне. І ні палітычнага, і ні правового рашэння не было прынята. Вось мы і знаходзімся ў тым стане, якім знаходзімся сёння. Але ў нас ёсць разуменне, што ў нас улада утрымліваецца незаконным шляхам з выкарыстаннем сілы злачыннай арганізаванай групіроўкай. Гэта ў нас разуменне ёсць. Яна не мае легітымнасці, яна не мае права быць прызнаная, яна не мае права прадстаўляць інтарэсы Беларусі і беларускага народу. Значыць, патрэбна альтэрнатыва. Вось Лукашенко вельмі хоча ліквідаваць гэтую альтэрнатыву. Як толькі нас няма, ён выходзіць на прамую камунікацыю з заходнікамі, і яму ніхто не перашкаджае. Вось хто вядзе барацьбу з інстытутамі, я самакрытычны да сабе. Я самакрытычны да нашых інстытутаў. Можа, мы можам рабіць больш, лепш, больш эфектыўна, згодны. Ну, але, на жаль, на працягу дня 24 гадзіны і 7 дзён у тыдні. І выхадных, напрыклад, у мяне няма, абсалютна няма. Але самакрытычнасць у мяне прысутнічае. Але калі нас увогуле няма, то тады ў Лукашэнкі прамы шлях камунікацыі. Мы гэтага хочам? Я думаю, што не. Глядзіце, я бы хацеў выказаць сваё меркаванне, чаму б нам не выкарыстаць такі орган, як Координаційная рада, і вынесці на паседжанне законопроект об акупацыі Беларусі. Ну, я паспрабую зрабіць гэта, я паспрабую распісаць, але вось я вам скажу, што... А кім? Кім? Вот скажыце, шановны, вось вы... Зараз, да. Глядзіце. Давайте акупацыя будзе з 22-го года. По домовленностях Лукашенко и России, там, Путина, российские войски мали право находиться на территории Беларуси до 20 лютого 2022 года. Праз 4 дні почалась война. Тобто, яны уже знаходились на территории Беларуси неофициально, и их можно, ну, это все, что військовая структура, назвать оккупантами. Потому что яны не просто знаходились, яны развязали войну с соседней краиной. Зразумела, что Лукашенко нелегитимный, и он так само дал территорию под, ну, вот такая, я не веду, гибридная оккупация, как правильно термин сказать. Можем мы, я что хочу донести, можем мы почнем с КР, коли мы наберем больше за 50% голосов, да, проголосует. И КР, як структура, выказывая свое меркаванне, что Беларусь оккупавана. И вот это уже будет як штуршок ісці далей у розныя краіны, інстытуты и ну, парламенты, да, и казать, что вот мы, например, лічым так. Вы нас падтрымаеце ці не? Вы ведаеце, калі б гэта быў 2022 год, так. Тады мы маглі казаць пра тое, што
тэрыторыя Беларусі ў значнай ступені знаходзіцца пад кантролем замежных войскаў. На сённяшні дзень расійскія войскі у той колькасці, калі мы можам сцвярджаць, што яны кантралююць тэрыторыю Беларусі, на тэрыторыі Беларусі не знаходзяцца. Таму давайте будзем рэалістамі. Мы можам рабіць сколькі заўгодна дэкларацый, але калі яны не аснованы на нормах міжнароднага права, а мы як краіна, якая хоча жыць на падставе права, а не таго, як захоча дыктатар ці каму штосьці захочацца, мы не маем тут з вами дастатковых аргументаў, каб прыняць дадзенае рашэнне. Так што я хутчэй за ўсё тут песіміст. Нават калі вы ваша права як члена Коордынацыйнай рады ініцыяваць кожную ініцыятыву, але наўрад ці яна атрымае падтрымку большасці Коордынацыйнай рады. Ну, я не хачу казаць, гэта ж кожны дэлегат будзе галасаваць сам, да, самастойна. Але калі мы пачнем вось менавіта прававую дыскусію, у нас падымем гэтыя аргументы, безумоўна, мы рыхтавалі аналіз тады ў 22-м годзе і пазней вярталіся да гэтага. І ў кантэксце стварэння нацыянальна-вызвольнага руху таксама аналізавалі з пункту гледжання права, да, міжнароднага, бо мы можам абвясціць з вами нацыянальна-вызвольчы рух, але ён не будзе прызнаны міжнароднымі інстытутамі, потому што такого права у нас няма на сённяшні дзень, потому што дзяржава Беларусь все ж таки фармальна існуе, да, яна існуе пад кантролем нелегітымнай улады, але яна існуе. Поэтому не можа быць нацыянальна-вызвольчага руху. Тады дзяржавы не павінна быць. Гэта базовая основа, разумееце? Вот таму мы упираемся ў нормы міжнароднага права. Хтосьці мне скажа, ну і што там міжнароднае право? Давайте рабіць то, што адпавядае нашим інтарэсам. Давайте. Але ж мы хочам, каб нас пазней прызналі, што мы робім з вами, да? Вось. Я за праактыўны дзеянні. Я ніколі не быў супраць таго, каб дзейнічаць праактыўна, а не рэактыўна. Не рэагаваць на тое, што адбываецца, а наадварот, больш актыўна ініцыяваць. Але ці збярэм мы сёння з вами столькі прыхільнікаў, да, да гэтага? Вось гэта вялікае пытанне. Добра, я вас пачуў, я ўсё ж таку паспрабую. Ну, я не юрыст, я не ведаю, як гэта правільна распісаць, але як атрымаецца, я паспрабую ўсё ж. Добра, наступнае пытанне. Раптам скончваецца вайна, і тут у мяне пытанне. Кабінет гатовы да гэтых падзеяў? Вось вайна скончылась, бо падымаюцца інтарэсы, у тым ліку і Беларусі. Мы толькі што з вами размаўлялі, і вы сказалі, што Лукашэнку пакуль перашкаджаюць дэмсілы. Ну, таму што гэта ёсць нейкая альтэрнатыва. Дык вось, вайна скончваецца. Добра, калі перамога Украіны там поўная. Але ўсё ж таку, дзе застанецца Беларусь і ці ёсць які-небудзь план у дэмсілаў? Мы распрацавалі такі падыход, ён не носіць публічнага характара, на жаль. Я думаю, што некаторую частку, конечно, мы будзем адкрываць, але такі дакумент распрацаваны, ён будзе узгадняцца ў кабінеце. Залежыць будзе ад нашых партнёраў, у тым ліку і з боку Украіны. Украіна гатова будзе падтрымаць дэмакратычныя інстытуты, дэмакратычныя сілы і падтрымліваць суб'ектнасць дэмакратычных інстытутаў, альбо не. Будзе залежаць ад еўрапейскіх партнёраў, наколькі яны будуць гатовы падтрымліваць нашу суб'ектнасць. Бо Лукашенко і Расія ніколі не будуць гэтага падтрымліваць. Правильно? Яны не будуць прызнаваць. І давайте будзем рэалістамі. Лукашенко ніколі за сваю гісторыю, за пазіцыі не размаўляў. Ён тым больш не будзе размаўляць зараз. Яму няма сэнса, бо тады ставіцца пагроза яго існаванню у Беларусі. Залежыць будзе ад нашых партнёраў. Перадусім, Украіна, Еўрапейскі Саюз, Злучаныя Штаты Амерыкі. Таму так для нас важна узмацняць інстытуты. Калі яны маюць максімальна шырокую падтрымку з боку грамадства ўнутры Беларусі і па-за межамі Беларусі, калі Коордынацыйную раду будуць выбіраць мільён беларусаў, тады ў нас ёсць сапраўды моцная суб'ектнасць. І тады заходнія партнёры ніколі не спішуць нас ва ўціль і не скажуць, а зараз што мы з вами наглядаем, што ідзе барацьба унутры супраць інстытутаў. Уявіце сабе, няма нашых інстытутаў, і мы з вами вось сустракаемся на зумах, каментуем, таких як мы з вами будзе 50, 100 чалавек, а з часам можа яшчэ і менш, і менш, і менш. І ўсе мы такія эксперты, ўсе мы каментатары. А з кім размаўляць захаду? Каго яны будуць успрымаць як суб'екты, які мае права прадстаўляць беларускае грамадства, апрача таго, хто фактычна кантралюе сітуацыю ў Беларусі. Лукашенко не прадстаўляе беларусаў, але ён функцыянальна кантралюе сітуацыю. Так вось нам трэба гэта альтэрнатыва. І вось галоўны пункт гэтага плана – гэта захаванне альтэрнатывы. І ўсе тыя, хто вядуць барацьбу супраць гэтай альтэрнатывы, яны дапамагаюць Лукашэнку.
Толькі аднаму Лукашенку, каб яму даць суб'ектнасць, каб ён вырашаў лёс беларускага народа, беларускай дзяржавы, каб наш голас быў не пачуты, яго ніхто не пачуе, бо никому будзе сказаць, нас будет 100 галасоў, і заходнікі не зразумеюць, а каго слухаць. Яны будуць слухаць тады, як заўсёды, Лукашенко. Пал Павлович, з усёй павагай, мае месца быць тое, што вы сказалі, але ўсё ж таку аўтарытэт вось гэтых інстытутаў, вось гэтых органаў альтэрнатыўных, ён павінен зарабляцца, тым-то і справа, не зумамі і прамовамі, а справай. І вось чаму я так скептычна, калі з вами побачились, там у нас было нейкае непаразуменне, я не, разумеете, я не ставил мэты кагосьці абразіць. Я просто хотел подштурхнуть, что вы ходите до людей, показываете, рассказываете, что вы робите. Потому что вось маё асяроддзе праз мяне хоча задаць некаторыя пытанні. Вось давайте наступнае пытанне. Пытанняў насамрэч шмат, але вось ці ёсць адказны чалавек за камунікацыю з народам, ці гэта можа нейкі, я не ведаю, бот, ці куды можна напісаць, і галоўны тэрмін разгледжання данага пытання. Пытанняў да кабінета шмат, людзі хочуць даведацца штосьці, яны маюць на гэта права. Ось, і куды ім пісаць? Ну, шановные, глядите, ну, что тычыцца да мяне закидаў, я человек, які нормально успрымае крытыку, але я кожны дзень публічны чалавек, правильно? Я кожны дзень каментую ўсе рашэнні, якія прымаюцца з боку нашай каманды, у тым ліку моя дзейнасць як адказнага ў кабінеце за пытанні прыцягнення да адказнасці крымінальнай Лукашэнкі, за санкцыйную палітыку, за ізаляцыю знешнепалітычную, у інфармацыйным рэчышчы. Я думаю, што мы даволі актыўныя. Таму, што мы робім, можна просто ўзяць, паглядзець, пачытаць. У тэлеграм-каналах Павел Латушка, Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, у тэлеграм-канале Аб'яднанага пераходнага кабінета. Таму пытанне таксама і да вас. Вы чалец Коордынацыйнай рады. А колькі за гэтых месяцаў вы ініцыявалі нейкіх прапановаў? Што вы зрабілі як чалец Коордынацыйнай рады? Ці ўнеслі вы нейкую прапанову? Таму мы можам сколькі заўгодна кагосьці крытыкаваць, але давайте пачынаць з саміх сабе. Чат-бот ёсць нау, і паверьце мне, у чат-бот нау сыпяцца такія пытанні, с просьбой дать рекомендацию на атрыманне міжнароднай обороны ў нейкай краіне, і при ўсім разуменні, ну вось глядзіце, пішецца хтосьці інкогніта, дайте мне рекомендацию, каб мне далі міжнародную оборону там, ну, напрыклад, у Германии. Ну адкуль я ведаю гэтую асобу? Чаму менавіта я ему павінен падпісаць гэты документ? Гэта праблема, тому что можа быць розны чалавек. Можа той чалавек, які звязаны са спецслужбамі, да, а ему трэба даць рекомендацию. Так что пытанне выдачы візы, пытанне, напрыклад, вось, чым займаецца у тым ліку наша каманда. Мы за гэты час, за апошнія некалькі месяцаў дапамаглі з атрыманнем гуманітарных віз больш за 100 беларусам, якія вымушаны былі пакінуць Беларусь у сувязі з рызыкай арыштавання. І гэта, дарэчы, валанцёрская дзейнасць. У нас няма пад гэта ніякіх, мы разам з асацыяцыяй даволі гэта робім. Да, і мы гэтым займаемся кожнага дня. Вось гэта, я кажу, ад канкрэтнай малай справы до вялікай справы там Боінга самалёта ці стратэгічнага дыалога са Злучанымі Штатамі Амерыкі. Каб для таго, каб культурніцкія ініцыятывы падтрымліваліся, каб адукацыйныя ініцыятывы падтрымліваліся, каб незалежныя СМІ мелі сродкі, каб яны маглі ўплываць на інфармацыйную прастору ў Беларусі. Калі мы згубім головы беларусаў, мы згубім усё, правильно? Но за гэта ж трэба хадзіць і прабіваць гэтыя сродкі. Яны же так не з'яўляюцца. Гэта трэба пераконваць заходніх партнёраў. Так что писать можно у чат-бот нау, можно писать аб'яднанаму пераходнаму кабінету. Да. Ну гэта, дарэчы, вы правильно ставіце пытанне, уже не аднойчы яго ў кабінеце абмяркоўвалі, яно не вырашана. Ну таму што няма таксама і сістэмнага фінансавання кабінету. Кабінет же лепш за ўсё, каб фінансавалі беларусы. А ці мы гатовы фінансаваць свае інстытуты, Коордынацыйную раду, аб'яднаны пераходны кабінет, ці гатовы? І тут таксама у нас праблема. Да? Чакаем дзеянняў, а як гэтыя дзеянні зрабіць, калі няма матэрыяльнай базы? Я вам скажу, калі я пачаў працаваць міністрам, я памятаю, я прыйшоў у кабінет Макея і запытаўся, ён быў кіраўніком адміністрацыі Лукашэнкі. Скажыце, а дзе ж улада і дзе грошы? Бо я не магу зразумець, калі міністр не мае фінансавых сродкаў, ж якая ў яго будзе ўлада? І вось з гэтага і пачынаецца. Калі мы не можам нічым дапамагчы, альбо забяспечыць нават сваю дзейнасць, тады а пра якую ўладу мы можам казаць? Слухайте, тут одразу такая обратная сувязь багатая, вы так шмат зачапілі. Давайте паступова. Першае, мне вельмі саромна, я прыйшоў у Коордынацыйную раду паглядзець, я паглядзеў, я зразумеў, што гэта не маё,
Ось, і я нічога не зрабіў. Таму калі хтосьці на мяне разлічваў з беларусаў, вось галасавалі, я шчыра выбачаюсь. Але вось я праз 2 тыдні вяртаюся ва Ўкраіну на фронт, і ну там я умею. Кожны з нас робіць тое, што ён робіць добра, так? Ось, і гэта будзе мой уносак. Адсюль у мяне адразу будзе пытанне, ну, давайте паразважаем з вами, а ўвогуле да Коордынацыйнай рады. Глядзіце, калі я буду выходзіць, ну, калі мне трэба будзе выйсці, потому что я буду займацца военной справой, я бы хотел замест сябе пакінуць чалавека. Прычым не са свайго спіса, а з іншага. Ну, нават не са спіса, а шчырага беларуса. Ну, вы анархію прапановваеце, шановны. Ну, есть же заканадаўства, есть рэгламент, які вельмі дакладна апісвае працэдуру. Столькі з вашага спісу наступны по парадку, хто ідзе. Вы выходзіце, значит, наступны прыходзіць. Інакш, ведаеце, дайце я сябра пазову ў Коордынацыйную раду. Мы ж вас галасавалі, да, беларусы, ну, умоўна кажу. Вось, хто глядзіць вас? Я за вас галасаваў. Ну, окей, вы зайшлі, але дура ёсць. Наступным спісе ідзе. Калі б мы, конечно, была б увогуле іншая гісторыя, калі мы галасаванне было за спіс і за канкрэтную асобу, гэта была іншая гісторыя. А мы же галасавалі з вами толькі за спісы. Значыцца, логіка такая, што наступны з вашага спісу і павінен заняць ваше месца. Разумееце? Ну так, да, я хотел просто запытаться. Добра. Так, на гэта мы разгледзелі наконт таго, што трэба адказваць людзям. Тут яшчэ будзе тады з майго... Я згодны з вами, гэта недапрацоўка і гэта крытычная праблема. Тут вы б'ёце ў дзесятку. Ну, это нават не мае пытанне. Тут просто у меня спіс пытанняў. Я ўжо бачу, што я не паспяваю ўсі, і вось тут я хочу запытацца яшчэ, калі мы з вами побачымся, ці можам мы зрабіць інтэрв'ю на гадзіны 2. Гэта будзе якая-небудзь памяшканне, утульна, і, ну, каб я не спяшаўся, і вось зараз я выбіраю, якое пытанне лепей. Ну, гэта вы... Я думаю, калі б выспацца, разумееце, а вы на гадзіны 2. Не, ну давайте дамовіць, можа не да гадзіны 2, ну з гадзінку з гакам можам, конечно, дамовіцца. Добра, напишу, тады напишу. Добра. Так, гэта я запытаўся. Пытанне з народу. За які кошт вы жывёце, людзі не лічаць вашыя грошы, не спрабуюць лічыць, яны проста хвалююцца, каб вы не адстойвалі інтарэсы тых, хто вас фінансуе. Ось такое пытанне. Ну, я думаю, што хто бачыць мои публічныя выказванні, не аднойчы чулі, наколькі я крытычна падыходжу таксама да партнёраў заходніх. Чаму я гэта кажу? Бо крыніцы фінансавання ў некалькі. Першая крыніца фінансавання – гэта тыя сродкі, якія я зарабіў яшчэ будучы амбасадарам. Я зарабляў немала. Это было вялікі даволі заробак, 5,5 тысяч евро, можете себе уявіць. Калі хтосьці кажа, ну вось там зайшоў сістэма. Ну вось так плацілі амбасадарам у Францыі і за сумяшчальніцтва. Таксама я здаваў у аренду свой дом, так што доход быў даволі добры. Пазней крыніца фінансавання – гэта праектная дзейнасць. Я сказаў, што мы, напрыклад, вядзем пытанне адказнасці, і мы пад гэта атрымліваем праектнае фінансаванне. Мы атрымліваем праектнае фінансаванне на інфармацыйную працу. Ну і першы раз мы атрымалі на санкцыйную аналітыку. Да? То есть мы займаемся падрыхтоўкай персанальных санкцый. Ну вось нават вы ведаеце, колькі суддзяў, колькі прапагандыстаў. Напрыклад, даже вот з Польшы я магу прывесці прыклад, калі за один гак мы змаглі 340 персоналей, чыноўнікаў Лукашенко і прапагандыстаў увесці ў нацыянальны спіс польскі. Гэта все пісала наша каманда. Вось на гэта мы атрымліваем часткова невялікія сродкі на інфармацыйную працу, пры тым, што ў нас даволі актыўны інфармацыйны парадак дня, бо, яшчэ раз говорю, нам трэба даносіць беларусам інфармацыю. Гэта таксама данаты. Данаты, якія трапляюць на каманду нашу, і гэта таксама вялікі дзякуй і бізнесу, і людзям проста, якія данацяць нашу каманду. Вось гэта 3 крыніцы фінансавання. Але не думайце, што гэта нейкім чынам уплывае на мой падыход. Еўрапейцы знаюць мяне і ведаюць, што са мной даволі цяжка праводзіць перамовы, таму што я кажу праўду і кажу шчыра. З чым я не згодны. Так, добра, дзякуй, я спадзяюся задаволіць людзей. Так, ці будзе введзена хоць нейкая адказнасць за свае дзеянні ў пераходным кабінеце, напрыклад, вот Азараў, да? Тут не трэба тлумачыць, што чалавек нарабіў, але вось як нам, ці вам, ці нам разам зрабіць так, каб людзі неслі адказнасць за такія дзеянні? Слухайте, я думаю, што мы павінны навучыцца тым, як гэта працуе ў дэмакратычных краінах. Адказнасць – гэта палітычная адказнасць. Калі хтосьці здзейсніў палітычную памылку,
здзейсніў тое, што не адпавядае стратэгіі барацьбы, то гэты чалавек нясе палітычную адказнасць. І ён выходзіць са структуры, разумееце? А якую яшчэ адказнасць мы можам прынесці? Што, не ведаю, там, наручнікамі к батарэі? Ну прабачце, правда? Не пра гэта ж. У нас няма судовай сістэмы. Мы не можам, калі ёсць злачынства, значыць, павінна быць адпаведная аргументацыя. Но мы ж у гэтым кантэксце з вами не кажам. Няма такога. Значыць, ёсць палітычная адказнасць. Вось палітычны адказ чалавек зыходзіць з той структуры, дзе ён знаходзіўся. І гэта рашэнне, дарэчы, прымала ў тым ліку Координаційная рада. Згодны? Ну, якую яшчэ адказнасць мы прыдумаем? Да, выдатна, але тут тады наступнае пытанне. Ну, ён ужо не палітык, да, і такая сабе асоба, да яго трэба прыглядацца, але адказнасці ён не панёс. Мы ў такіх умовах живем. Якую адказнасць? Вы мне, калі, вот вы кажаце слово адказнасць, вельмі добрае слово. Якую вы прапаноўваеце адказнасць? Я вам тады адкажу на ваше пытанне. Я не ведаю, у турму можа пасадзіць. За тое, што на падставе якога права, на падставе якіх доказаў? Ну, вы маеце права падаць заяву нават на Павла Латушку. Калі у вас ёсць доказы здзяйснення мною злачынства, вы не маеце права пакрываць злачынства, бо гэта таксама з'яўляецца злачынствам. Калі вы ведаеце пра злачынства і аб гэтым не інфармуеце праваахоўчыя органы, гэта злачынства. То ёсць факт злачынства, падавайце заяву ў пракуратуру. Тут немає рычагоў, я зразумеў. Але тут палітычна, мы разумееце, калі мы кажам пра дэмакратыю, тут заўсёды наступае палітычная адказнасць. Калі гэта крымінальнае злачынства, тады працуе пракуратура. Іншых не бывае сістэм адказнасці. Ну не бывае, толькі такі, палітычная альбо прававая. Я пачуў, у нас тут хвілін 8 засталося яшчэ. Глядзіце, тады наступнае пытанне, якое дапаўняе першае. Ці зроблена праца над памылкамі, каб такія людзі ввогуле не траплялі ў такія органы? Ну, это ж агульнае пытанне вы ставіце. Што за праца? Мы ж не ў школе вучымся, правда? Ну, вось была рашэнне прынята палітычнае. Чалавек зайшоў. Зайшлі іншыя. Зараз на сённяшні дзень, напрыклад, унесена прапанова Зазулінскую прызначыць прадстаўніком па сацыяльным пытаннях, ну, перадусім па пытаннях палізнявольных. Унесена Ціханаўскай куды? У Координаційную раду. Координаційная рада можа падтрымаць, і гэта ўжо калектыўны прадстаўнічы орган, які мае за сабой галасы беларусаў, тысяч беларусаў, да? Альбо не падтрымаць, альбо прапанаваць новую кандыдатуру. Вось вам і праца над памылкамі. Але гэта же не гарантыя ад памылак. Можна прызначыць новага прадстаўніка, і ён будзе памылкай. Ну гэта жыццё. І гэта палітыка. І ў палітыцы так здзяйсняецца. Галоўнае, каб быў інструмент, каб за памылкі гэтага чалавека можна было з палітыкі взяць і выняць. Разумееце? Калі не, вось Лукашенко, ён у палітыцы, але ён здзяйсняе злачынствы, а яго забраць адтуль немагчыма, бо ён дыктатар. Вось мы, наадварот, паказваем, што кабінет чалавек можа зайсці, на яго месца прыходзіць новы. Значыць, ён несе нейкую палітычную адказнасць. Толькі ў дыктатурах нічога не змяняецца, а ў дэмакратыях гэта змяняецца. І мы першы раз пайшлі з вами на выбары ў Координаційную раду. Наступным разам, калі мы з вами дрэнныя будзем дэлегаты Координаційнай рады, за нас просто не прагаласуюць людзі. Скажуць, да вы балбатуны, вы нічога не зрабілі, і мы за вас не галасуем. Вось, вот это будзе палітычная адказнасць. І толькі такая адказнасць павінна быць у палітыцы. Ну, апрача таго, калі, конечно, чалавек просто не коррупцыянер, не там взяточник, не здзяйсняе злачынства. Паглядзім. Так, добра. Вы ўваходзіце ў розныя палітычныя структуры. АПК, КР, НАО. Я так разумею... НАО не палітычная структура. Не палітычная, прабачце. Да. Я маў на ўвазе, а калі будзе нейкае непаразуменне у АПК і Координаційнай рады? Гэта ж розныя інстытуты. А не будзе, таму што дэмакратыя прадугледжвае, калі абіраецца парламент, і ў гэтым парламенце перамагае большасць, гэтая большасць фарміруе ўрад. І тады ёсць узаемадзеянне парламента з урадам. Выйдзеце на вуліцу ў Польшчы і падыдзіце да Сейма. І паглядзіце, колькі ў польскім парламенце міністраў, депутатаў парламента. Яны, усе міністры польскага ўрада, яны адначасова і депутаты парламента, прадстаўляючы коаліцыю большасці. Прэм'ер Туск, ён з'яўляецца депутатам польскага парламента. Таму ёсць эфектыўнае ўзаемадзеянне парламента і ўрада. Калі вы хочаце развесці гэта на две інстытуты, то у вас будзе што? Вось так пастаянна. Барацьба, вайна, спрэчкі, гвалт, і ніколі не будзе дамоўленасці. І ўсё это будзе яшчэ горш, чым зараз. Мы не прыдумваем нейкі досвед.
Ми будуємо на досвіді Польщі, Литви, Латвії, Чехії, бо там перемогла партія на виборах, перемогла, створила коаліцію некількох партій, і вона і сформувала уряд. Вы, конечно, мне можете сказать, что тут не Тихановская сформировала уряд, але на сённяшні день вы бачите, калі ласка, Тихановская прапановывае Коаліцыйная рада, уплывайте. Яна прапанавала прызначыць прадстаўніка па эканомікі. Замест Азарова прапанавала. Гэта прапанова яе. Таму Коаліцыйная рада можа накіраваць сваіх прадстаўнікоў. Вось і ў гэтым есть логіка. Конечно, яны будуць хутчэй за ўсё прадстаўнікі большасці. А па што тады ўдзельнічаць у выбарах? Калі я выйграў на выбарах, мы стварылі коаліцыю большасці, а ў кабінеце будзе апазіцыя? Ну, сур'ёзна. А па што тады выйграваць на выбарах? Ну, нема. Ты ж ідзеш на выбары са сваёй праграмай і пазней хочаш яе рэалізаваць. Выканаўчы орган, ён рэалізуе праграму, а прадстаўнічы орган, ён забяспечвае гэту рэалізацыю. Разумееце? Так працуе дэмакратыя. Мы яшчэ вучымся з вами, но тут уже все гэта сфарміравана. Таму, а калі хтосьці кажа пра НАУ, так НАУ гэта ініцыятыва. Давайте ўсе ініцыятывы раскінем. У нас Коаліцыйную раду ўсё разагнаць трэба тады. Не будем пра НАУ. Я просто Да. про тое, што калі б былі нейкія непаразуменні, тому што ў людзей ёсць пытанні да менавіта офіса Светланы Георгіевны і ёсць людзі незадаволеныя і іх хапае. Дык вось, я і Ну, это падумаў, нормально. Это каго нормально, вы будете конечно. падтрымліваць, кабінет пераходны ці Коаліцыйную раду. А вы кажаце, што не павінна быць непаразуменняў. Не павінна быць паразуменняў, не павінна быць непаразуменняў, таму што тады лагічна пройдуць выбары праз 2 гады, і вось тая коаліцыя большасці, якая сёння сфарміравана, можа прайграць, і тады яны будуць фарміраваць новы кабінет, разумееце? Яны будуць прапаноўваць, я не ведаю, там умоўна Тихановскай, калі яна да гэтага часу ўсё працягвае функцыянаваць, і яны будуць прапаноўваць сваіх прадстаўнікоў, і тады яны будуць рэалізоўваць палітыку. Так працуе дэмакратыя. Павел Павлович, 3 хвіліны засталося. Я спадзяюся, мы паспеем паразважаць на пытанне апошняе. Іх хапае, я ўжо просто не паспяваю. Глядзіце, калі мы ўсё ж таку вучымся дэмакратыі, то Светлана Георгіевна павінна маць падтрымку пасля 5 гадоў. Ось, як вы гэта бачыце? Таму што ў нас была канферэнцыя, я, на жаль, на яе не паехаў, у мяне не было дакументаў. Зараз я атрымаў і вось ва Ўкраіну паеду, але на той момант я не ўдзельнічаў. Глядзіце, Коаліцыйная рада большасцю, абсалютнай большасцю галасоў падтрымала пратакол узаемадзеяння, дзе ёсць падтрымка Тихановскай захавання мандата. Аб'яднаны пераходны кабінет падтрымлівае гэта таксама. Калі мы кажам з вами пра магчымасць перабрання лідара, мы войдзем з вами просто ў пастку, у бездну. Мы просто згубім усё. На сённяшні дзень перабраць лідара немагчыма. Мы можем яго абраць 10 000 галасамі. Каго ён будзе прадстаўляць? З кім будуць сустракацца? З ім будуць сустракацца? Не будуць сустракацца. Абсалютна. Гэта будзе нерэальна. Мы просто згубім усё. Гісторыя такое было з Міленкевічам. Калісьці хацелі пераменна лідара. І ў выніку знішчылі ўвесь дэмакратычны рух, усе інстытуты. Калі мы хочам гэтай дарогай пайсці, так. І это не значит, што яна павінна быць вечна. Я не згодны з гэтым. Але на сённяшні дзень давайте будем просто рэалістамі. Мы мільёны галасоў збярэм? Не збярэм. Так мы што, хочам просто зрубіць сук, на якім сядзім? І тады знішчаецца альтэрнатыва. І тады Лукашенко атрымлівае прамую дарогу. Нам можа штосьці не падабацца. Мы маем права крытыкаваць. І думаеце, я таксама крытыкую ўнутры кабінета. Гэта нармальна. Але давайте просто рэальна глядзець. Мы на што працуем? Знішчэнне гэтых інстытутаў? Ну так давайте назначым выбары. І мы просто ўсё знішчым. Я тут з вами пагаджуся, не маючы іншага органа, то мы будем пакуль з гэтым. Ну і вы правильно кажаце, насамрэч, калі зараз рабіць выбары, то гэта просто немагчыма. Час выходзіць. Я вельмі рады, што вы знайшлі для мяне час паразмаўляць. Дзякую заўсёды, дзякую вам за гутарку, таксама за непростыя пытанні. Непростыя, вельмі такія розныя. Так, наступнае інтэрв'ю ў сіле, буду на зв'язку з вами. Ну і до новых сустрэч, да перамогі разам. Слава Украіне! Героям слава, жыве Беларусь! Жыве вечна!